Шановне господарство, вітаю! З вами Євген і проект про баскетбол по-беларуску. До вясны засталося ўсяго пара тыдняў, а гэта значыць, што прыйшоў час распавесці вам пра тое, чым была адметная першая палова апошняга месяца зімы ў NBA. То бок, прыйшоў час пагаварыць пра ці не самы гучны абмен за ўсю гісторыю лігі. Ну што, пагналі! Ноч на 2 лютага была літаральна разарваная выбухнуўшай навінай пра тое, што Даллас абмяняў свайго лідара Луку Дончыча, а разам з ім Максі Клебера і Маркіфа Моріса у Лос-Анджелес Лейкерс, атрымаўшы ў абмен зорнага Энтані Дэвіса, а таксама маладога Макса Крысці і драфт-пік першага раунда 2029 году. Дарэчы, трэцім бокам у дамове пабыла Юта, якая атрымала абаронцу Лейкерс Джейлена Худ-Шефіна і 2 драфт-піка другога раунда 25. Але каго гэта цікавіць, праўда? Гэты абмен здаваўся, ды і цяпер здаецца настолькі фантастычным, што галоўнаму баскетбольнаму інсайдеру Шамсу Чараніі прыйшлося не адзін раз тлумачыць, што да красавіка яшчэ далёка, і гэта ўсё не жарт. Хоць, па прызнанні самога Шамса, у першыя імгненні ён і сам не верыў у рэальнасць таго, што адбылося. У шоку, дарэчы, быў не толькі ён. Шматлікія, калі не ўсе дзейсныя і былыя гульцы NBA і не толькі, не маглі паверыць у сапраўднасць гэтага абмену. Ды што там гульцы? Першай фразай ген-менеджера каліфарнійцаў Роба Пелінкі пасля паступлення ад кіраўніка Мэус такой прапановы была: «Ты ж жартуеш, праўда?» Што ўжо казаць пра саміх удзельнікаў гэтага мега-абмену? Энтані Дэвіс даведаўся пра тое, што адбылося, дома падчас сямейнага кінапрагляду і адразу таксама не паверыў у гэта. Але пасля таго, як зразумеў, што ўсё рэальна, AD, па інфармацыі крыніц, адчуў, што Лейкерс яму здрадзілі. Для Лукі ж гэты абмен стаў яшчэ больш балючым ударам. Кажуць, шакаваны Дончыч нават не мог стрымаць слёз пасля такога павароту. Нават, здавалася б, усюдыісны Леброн гэтым разам застаўся за бортам падзей. Па інфармацыі інсайдераў, ён даведаўся пра пераезд аднаго са сваіх вельмі блізкіх сяброў у Тэхас увечары падчас пасляматчавай вячэры з сям'ёй. Джеймс быў моцна здзіўлены, бо папярэдне, звыклы ўсім кіраваць кароль, не меў ніякага паняцця пра рыхтуючыся абмен. Фанаты ж былі проста разбітыя. Што праўда, у асноўным фанаты Далласа. Яны нават ладзілі і працягваюць ладзіць акцыі пратэсту каля дамашняй арэны Мэус. А з пытаннем «За што?» пачалі звяртацца бадай ува ўсе існуючыя інстанцыі. Ну што ж, далей я паспрабую даць на яго свой адказ. Як вядома, ініцыятарам гэтага сапраўднага лігатруса сталі менавіта Мэверікс. Гэта яны звярнуліся да фронт-офіса Лейкерс з прапановай абмену. Асноўнай прычынай такога рашэння крыніцы называюць усё больш растучую няўпэўненасць кіраўніцтва Далласа у будучыні Лукі Дончыча праз ягоныя праблемы з кандыцыямі і фізычным станам. Па чутках, вага славенскай зоркі часамі перавалівала за 120 кілаграм. Але ж услых такога ніхто не казаў. Замест гэтага генеральны менеджер Мэус Ніка Харрісон нешта прамямліў пра сваю веру ў тое, што абарона выйграе чэмпіянаты. Нібы для кагосьці было навінай тое, што Лука амаль не абараняецца. Нават калі закрыць вочы на тое, што гэты аргумент топ-менеджера тэхасцаў відавочная адмазка, ён усё адно не вытрымае ніякай крытыкі. Так, амаль 32-гадовы AD
відавочна адзін з найлепшых абаронцаў лігі, прычым у сваім прайме. Але ён, на жаль, не можа пахваліцца зайздроснай стабільнасцю, асабліва ў матчах важлівых супраць топавых каманд. А яшчэ ён занадта траўматычны. Што і пацвердзіў, атрымаўшы ў першым жа матчы за новы клуб траўму, праз якую прапусціць як мінімум некалькі тыдняў і матч усіх зорак. Калі так пойдзе і далей, то ільвіную частку свайго вышэйузгаданага прайму Дэвіс, на жаль, рызыкуе правесці ў лазарэце. А такім траўматыкам Энтані быў заўсёды, і ўсім гэта вядома. Чаму гэта не прымусіла фронт-офіс Далласу задумацца над ягонымі кандыцыямі? А набор вагі 25-гадовай суперзоркай, якая толькі што вывела свой клуб у фінал NBA, гуляючы большую частку плэй-оф з траўмай, пры ўсім гэтым праводзячы на пляцоўцы больш за 40 хвілін за матч і набіраючы 29, 9 і 8. Адказу на гэтае пытанне я для сябе так і не знайшоў. А верыць у тое, што справа проста ў грошах, і Мэверыкс не захацелі плаціць Дончычу лішнія 116 мільёнаў у рамках будучага супермаксімальнага кантракту, адмаўляюся. Для Далласа лепш, каб за ўсім гэтым стаяла нешта большае, глыбейшае. Інакш гэты абмен такі застанецца найгоршай памылкай за ўсю гісторыю лігі. Да Лейкерс, пры ўсіх маіх сімпатыях да Дэвіса, пытанняў практычна няма. Так, каліфарнійцы відавочна закрылі пытанне з правадыром клуба ў постлебронаўскую эру. Бо ідзі, як не дамагаліся босы Лос-Анджелеса, да і сам Джеймс зрабіць з яго лідара, ім, на жаль, так і не стаў. Адначасова, дарэчы, гэты абмен можа дапамагчы вырашыць праблемы адразу двух цяперашніх галоўных зорак азёрнікаў. Па-першае, пераход Дончыча магчыма дазволіць працягнуць само праўленне караля. Некаторыя інсайдеры лічаць, што калі справа пойдзе, амаль вырашана апошні наступны сезон Леброна перастане быць амаль вырашана апошнім. А па-другое, гульня разам з чалавекам, які працай над сваім целам максімальна паспяхова плюе на законы прыроды і з састаленнем робіцца толькі лепшай версіяй сябе, можа дапамагчы і Лукі перамагчы свае праблемы з падтрыманнем фізычнай формы. Ці не адзінае невядомае ў гэтым каліфарнійскім ураўненні цяпер, як загуляюць разам такія схожыя па ролі і стылю Джеймс і Дончыч. Але ж у любым выпадку найбліжэйшая будучыня у NBA будет очень интересной. А таксама ў першай палове лютага шматлікія іншыя, большыя ці меншыя зоркі NBA змянілі каманды. Так, былы лідар Kings Де'Арон Фокс перайшоў у Сан-Антоніа Спёрс. Зак Лавін у рамках гэтага ж абмену перабраўся з Чыкага ў Сакрамента. Мілуокі адправілі Крыса Мідлтона ў Вашынгтон узамен на Кайла Кузьму. Джиммі Батлер такі здолеў дабіць Майамі і перайсці ў іншы клуб. Што, праўда, не ў Фінікс, а ў Golden State Warriors. Галоўным актывам, які атрымалі за яго хіт, стаў Эндрю Уигінс. Нью-Орлеан даслаў Брэндана Інграма ў Торонта, а Атланта абмяняла Деандра Хантера ў Кліўленд на Караса Леверта, Джорджа Ньянга і 100 драфт-пікаў. Вось такім шок-абменам назаўсёды запомніцца першая палова лютага 2025 года у NBA. А вы як лічыце, каго можна лічыць пераможцам гэтага трэйду? Пішыце ў каментарах і падтрымайце гэтае відэа рэпостам. А з вами быў Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Чакайце наступнага выпуску, падпісвайцеся на соцсеткі праекту, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі і хай будзе баскетбол!